Адметная рыса серыяла па Fallout, за што атрымлівае ў тым ліку пазітыўныя водгукі, ён моцна імітуе гульню, цалкам выкарыстоўваючы лор сусвету. Аўтары не сталі выдумляць новага, універсальнага, каб яго маглі глядзець недатычныя да сеттынга, спрасціўшы нейкія элементы, а насыцілі да краёў адсылкамі, прадметамі і месцамі, якія незразумелы аддаленым ад франшызы, але парадуюць сэрцы геймераў. Вітаю, я Рудзі, вы на канале Відзік, і зараз я пакажу вам дзясятак схаваных адсылак і аўтэнтычных рэчаў ТВ-серыяла, якія вы маглі не заўважыць ці не зразумець. У відэа будуць спойлеры, так што глядзіце на свой страх і рызыку. Калі гаварыць пра адсылкі і велікодныя яйкі, адна з маіх улюбёных, якая парадала пры праглядзе, сітуацыя з паломкай у асноўным сховішчы 33 пасля нападу. У трэцім эпізодзе падчас пасяджэння ўсіх жыхароў адзін з тэхнікаў паведамляе пра важную паломку. Выйшаў са строю вадзяны чып. Гэта чысцейшы фан кінаробу, бо менавіта з гэтай паломкі пачаліся прыгоды галоўнага героя ў першым Fallout. Люсі, ці як цяпер з любоўю ў інтэрнэтах яе называюць гусі, носіць касцюм сховішча, але пасля таго, як яна ачышчае супер-пупер-март, такі же, што і ў гульнях, выходзіць ужо ў браніраваным варыянце. Падобнага да таго, як ён з'яўляўся ў некаторых старых гульнях Fallout, і ў наступных некалькіх серыях яна будзе насіць яго замест свайго стандартнага. Дарэчы, у тым самым супер-пупер-марце быў заўважаны драбавік для Fallout 4, зроблены, з трубак і палак. Канешне, нікога не пакінуў абыякавым класічны 10-мм пісталет. Гэта адзін з самых знакавых відаў зброі ва ўсім сеттынгу, але ў арыгінальных дзвюх гульнях ён не быў паўаўтаматычным і меў падобны да рэвальвера-барабан, якога пазбавіліся ў трэцяй і наступных частках. У серыяле жа яму вярнулі першапачатковы стыль, што кажа пра трапятлівае стаўленне фільмейкераў. Адзін вельмі незаўважны момант, які можа вас здзівіць, я, напрыклад, зразумеў далёка не адразу. Гэта памочніца жонкі Купера, жанчына, што сустракае нашага героя, пакуль ідзе пасяджэнне важных шышак, Валтэк і іншых карпарацый. Ведаеце, хто яна? Гэта Бэці, тая самая наступная кіраўніца сховішча 33, што ўступіла на пасаду роўна за бацькам Люсі. На тым самым пасяджэнні босы буйных кампаній прапаноўваюць розныя эксперыменты ў сховішчах, што, як вы ўжо разумееце, ёсць прамыя адсылкі да існуючых у гульні. Фрэдэрык Сінклер ці Сінклер, што з'явіцца ў дапаўненні Blood Money да Нью-Вегас, як заснавальнік казіно С'ера Мадре, прапанаваў паназіраць за перапоўненым сховішчам. І такое ёсць у франшызе нумар 27, дзе на 1000 месцаў прызначаны 2000 жыхароў. Праўда, яно не з'яўляецца ў гульнях, але ў сеттынгу вядома. Ці сховішча 87 з Fallout 3, дзе навукоўцы эксперыментуюць з прымусовым эвалюцыйным вірусам на людзях і ў поўнай меры ведаюць, што з імі адбудзецца. Пераўтвараючы ў супермутантаў, у рэшце рэшт яны вызваляюцца і атрымліваюць кантроль над сховішчам. Гэта ў серыяле прапанаваў галава Уэстэк. Ці ідэя аддзялення дзяцей ад бацькоў і такім чынам ладзіць селекцыю самых разумных, гэта ўжо гісторыя сховішча 75 з Fallout 4. Адзін з самых жорсткіх эксперыментаў ва ўсёй серыі. Бункер быў пабудаваны ў сярэдняй школе і яго рэкламавалі як сацыяльнае сховішча для сямей з маленькімі дзецьмі, што не маглі фінансава дазволіць сабе паўнавартаснае. Пасля падзення бомбаў бацькоў пазабівалі, а дзяцей пачалі інтэнсіўна трэніраваць да 18 гадоў, дзе і вызначалі, хто з іх прыдатны для далейшага жыцця, хто не, і разбіраліся на органы для наступных дзяцей. У фінале для запуску халоднага сінтэза трэба код ад кіраўніка сховішча 33 і бацькі Люсі, які аказваецца годам выпуску арыгінальнай гульні Fallout 10 кастрычніка 1997. У 7-м эпізодзе серыяла Fallout мы маглі бачыць, як адзін персанаж пакідае сабаку на запраўцы Red Rocket, а гуль знаходзіць і бярэ з сабой. Гэта сцэна цалкам адпавядае падобнай у Fallout 4, дзе пёсель на пачатку гульні таксама ўпершыню сустракаецца з намі на той же самай запраўцы. У сховішчы 4 серыяла, дзе ладзіліся эксперыменты па генетычных скрыжоўваннях, мы можам убачыць выяву прэзідэнта Кімбала на алтары мясцовай паўсекты. Ён быў, як я ўжо сказаў, прэзідэнтам НКР падчас падзення Вегаса за 15 гадоў да серыяла. Не зусім зразумела гэтая адсылка, але імаверна, ён можа з'явіцца ў другім сезоне. Вельмі цікавая таямніца з нумарам тэлефона Валтэк падчас яго рэкламы, што зачытвае Купер Говард. Па ім можна набыць жыллё ў сховішчы, і калі сапраўды набраць гэты нумар, вы пачуеце нешта падобнае.
Гэта просто крычыць нейкі дзядзька. А калі вы напішаце на гэты нумар, атрымаеце больш цікавых адказаў. Дзякуй за паведамленне. Наступная сустрэча праз 33 тыдні. Калі ласка, чакайце. Адпраўце так і атрымлівайце маркетынгавыя паведамленні ад Fallout. Калі пагадзіцца, імаверна вам дашлюць, а можа і не, інфу пра сустрэчу, і можна атрымаць кантакт Fallout, код якога сапраўды паходзіць з Лос-Анджелесу. Зразумела, што праз 33 тыдні ў снежні бягучага года можа быць нейкі цікавы ці рэліз, ці анонс, ці дэманстрацыя, так што можна і пачакаць. У першым эпізодзе Люсі называе 3 навыкі, якімі яна валодае ў галіне рамонту, красамоўства і навукі. Не толькі адметна, што гэта сапраўдныя навыкі з гульні, але і той факт, што іх 3. У Fallout на пачатку вы можаце выбраць якраз 3 асноўныя навыкі. І калі Люсі атрымлівае пацвярджэнне шлюбу радай сховішча, мы чуем гук выканання задання як арыгінальны гук левелапа з першых Falloutаў. Пяройдзем цяпер да Максімуса, што змог перажыць ядзерны удар, схаваўшыся ў халадзільніку, і гэта можа быць спасылкай на вядомы момант у кіно пра Індыяну Джонса, дзе ён выжыў пасля выпрабавальнага выбуху ядзернай зброі, схаваўшыся ў падобным халадзільніку. Тут Говард з'яўляецца вялікім фанатам Індыяны Джонса і да таго выканаўчым прадзюсарам будучай гульні пра вядомага археолага, пра якую мы неяк згадвалі ў відзіку і ў гульнявых навінах. Таксама халадзільнік з пазнавальным капелюшом можна знайсці ў Нью-Вегасе, недалёка ад Гуд-Спрынс і квесту Fallout 4, названы «Дзіця ў халадзільніку», дзе хлапец выжыў пасля падзення бомбаў, схаваўшыся ў такім, але зрабіўся гулем. У серыяле яшчэ шмат розных іншых адсылак, і я думаю, нейкія з іх вас уразілі, таму чакаем на каментарыі. І так, я наўмысна не гаварыў пра ядзерны выбух у Shady Sands, які ставіць канон пад пагрозу, пра дырыжабль братэрства сталі і іншае, што вы можете пачуць у асноўным шоу-відзе, дзе Рудзі і Віталя Ляхновіч будуць абмяркоўваць серыял і розныя цікавосткі вакол яго, так што сардэчна запрашаем. Дзякуй за ўвагу, не забывайце націскаць лайки, падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі контенту і аўтара. Подписывайтесь на канал Відзік і праглядайце астатнія цікавыя відэаролікі, гульнявыя навіны і тэхнавуку. Асаблівая падзяка спонсорам з Патрэона YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная, і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!